Кніга прарока Ісаі, раздзел 1. Бачанне Ісаі, сына Амоса, якое бачыў ён адносна Юды і Єрусаліма ў дні Озіі, Йоатама, Ахаза і Езекіі, цароў юдэйскіх. Слухайце, нябёсы, і ты, зямля, настаў вушы, бо Господ прамаўляе. Выкарміў сыноў і ўзвысіў, а яны пайшлі супраць мяне. Вол пазнае гаспадара свайго, і асёл стойла ўласніка свайго, а Ізраэль не пазнаў, народ мой не зразумеў. Гора народу грэшнаму, народу абцяжаранаму беззаконнем, племю разбэшчанаму, дзецям пагібельным. Яны пакінулі Господа, пагардзілі святым Ізраэлевым, павярнуліся спіной. Дзе вас яшчэ ўдарыць, калі множыце злачынствы? Уся галава хворая, і ўсё сэрца млоснае. Ад ступні нагі аж да чуба галавы няма на ім месца здаровага. Раны і сінякі, і апухлыя шнары, нягледжаны, неперавязаныя і алеем незлагоджаныя. Зямля ваша спустошана, гарады вашы агнём папалены. Чужынцы топчуць палеткі вашы на вачах вашых, і апусцела, як па знішчэнні варожым. Дачка Сіёна пакінута, як палатка ў вінаградніку, як шалаш у агародзе, як горад у аблозе. Калі б Господ магуццяў не пакінуў нам семя, сталіся б мы, як Садом, былі б падобныя да Гаморы. Слухайце слова Господа, князі садомскія, успрыміце вушамі закон Бога нашага, народ Гаморы. «Што мне безліч ахвяр вашых, – кажа Господ, – я здаволены цаласпаленнямі бараноў і тлустасцю адкормленых жывёл, не хачу я крыві цялячай, ані ягнячай, ані казлінай. Калі прыходзіце ў прысутнасць маю, хто чакае гэтага з рук вашых, і каб вы тапталі панадворак мой? Не складайце больш ахвяры пустой. Каджэнне абрыдла мне, свята маладзіка, шабат, урачысты сход, не магу вытрываць злачынства побач са святочным зборышчам. Брыдзіцца душа мая вашымі святымі маладзіка і урачыстасцямі. Сталіся яны мне цяжарам, мучуся, іх пераносячы. Калі выцягнеце рукі вашы, адвярну вочы мае ад вас, і нават калі вы павялічыце малітвы, не выслухаю. Рукі бо вашы поўныя крыві. Абмыйцеся, будьце чыстымі, прыміце ліхасць учынкаў вашых з вачэй маіх, перастаньце рабіць зло, навучыцеся рабіць дабро, робцеся пра справядлівасць, дапамагайце пакрыўджанаму, заступайцеся за сірот, абараняйце ўдаву. Тады прыходзьце і давайце спрачацца па справядлівасці, кажа Господ. Хоць бы грахі вашы былі як пурпур, як снег пабялеюць. Хоць бы былі чырвоныя, як кармазын, стануцца белымі, як воўна. Калі захочаце і будзеце слухаць мяне, будзеце спажываць даброці зямлі. А калі не захочаце і мяне давядзеце да гневу, вынішчыць вас меч, бо так сказалі вусны Господа. Як жа гэта горад верны, поўны праўды, стаўся распусным. Справядлівасць пражывала ў ім, а цяпер вось забойцы. Срэбра тваё стала вугалем, віно тваё змяшалася з вадою. Князі твае няверныя супольнікі зладзеяў, яны ўсе любяць дарункі і гоняцца за анагародаю, а не спагадаюць сіраце, справа ўдоў да іх не даходзіць. Дзеля таго, кажа валадар Господ магуццяў, моцны Ізраэляў, о, пацешуся з ворагаў маіх, і буду патрабаваць помсты непрыяцелям маім. І павярну я руку маю на цябе, і выпалю ўсю чыста руду тваю, і аддзялю ўсё волава тваё. І зноў зраблю суддзяў тваіх такімі, як былі раней, і радных тваіх, як былі ў даўнасці. Пасля таго назавуць цябе горадам справядлівасці, сталіцай вернай. Сіён адкупіцца законнасцю, а тыя, хто ў ім навярнуліся, справядлівасцю. І будзе пагібель злачынцам і грэшнікам разам, і тыя, хто пакінулі Господа, будуць знішчаны. Сапраўды, сорамна будзе вам дзеля тарабенітаў, на якія любуецеся,
і засаромеецеся дзеля садоў, якія сабе выбралі, бо станецеся як дуб з завялым лісцем, ды як агарод без вады. І станецца сіла ваша, як попел пакулля, і справа, як знічка. І загарацца абое разам, і не будзе каму тушыць.